Да дня роднай мовы і ў рамках года беларускай жанчыны ў Слуцкай раённай цэнтральнай бібліятэцы прайшла сустрэча з рэдактарам часопіса «Маладосць», журналісткай, крытыкам, пісьменніцай Ксеніяй Зарэцкай. Ксенія Зарэцкая – малады аўтар, удзельніца і пераможца творчых конкурсаў. Яна расказала пра свой шлях у журналістыку і літаратуру, пазнаёміла чытачоў з часопісам «Маладосць» і з сучаснымі беларускімі аўтарамі. Вот так выглядае «Маладосць». Глядзіце, у нас 3 чалавекі робяць гэта часопіс, але гэта толькі 3 рэдактара. Таксама у нас ёсць карэктар, мастацкі рэдактар, верстальшчык яшчэ. І ўсе гэтыя людзі, яны працуюць на тое, каб 112 старонак кожны месяц былі напоўнены максімальна змястоўным, чымсьці такім душэўным, чымсьці неверагодна добрым. Кожны наш аўтар, гэта нейкая неверагодная такая зорачка. Я кожнага з іх люблю і шаную, і не глядзячы за тое, што я так адказваю за аддзел крытыкі публіцыстыкі, мы ўсе чытаем усе матэрыялы, якія ўваходзяць у нумар. І вось гэты абмен уражваннямі пасля таго, як я там прачытала прозу ці верш, ці нейкі пераклад, то мы супрацоўнічаем таксама з лінгвістычным універсітэтам, і студэнты лінгвістычнага робяць пераклады тых твораў, якія ніколі не выдаваліся, не тое, што на беларускай, яны на рускай ніколі не выдаваліся, то бишь з мовы арыгіналу. Яны нам робяць пераклады, і мы чытаем, і мы гэтымі уражваннямі абменьваемся, і заўсёды так цудоўна уяўляць, што ёсць 10 чытачы па ўсёй Беларусі, якія таксама чытаюць вось у захапленні гэты часопіс і таксама штосьці новае для сябе знаходзяць. Гэта такі часопіс, у якім кожны зможа знайсці для сябе штосьці. Ну, сапраўды, не можа такога быць, каб чалавек там узяў 12 нумароў за 12 месяцаў і ему ўсё спадабалася. Я думаю, такога не бывае, але тут ёсць проза аўтараў рознага ўзросту, розных стыляў у нас пішуць. У нас ёсць маладыя, якія спрабуюць новыя формы, розныя, зусім розныя формы. І я іногда читаю, я такое толькі ў нейкай сучаснай там англійскай літаратуры бачыла. А тут і ў нас, і на беларускай ёсць, напрыклад, на рускай я такога яшчэ не бачыла. Вершы — гэта ўвогуле цуд. У нас ёсць такі Андрэй Кімберг, гэта таксама малады паэт. Вот, я заўсёды чытаю, я ўся ў мурашках сиджу пасля яго вершаў. Таксама крытыка, напрыклад. Крытыка — гэта клас. Я думаю, кожны з вас калі-небудзь там на лайвлібе ці на кінапоіску, калі не пісаў нешта, то чытаў каментары. А вось у нас тут можна не проста каментарый напісаць, а можна там 5, 6, 7 сторонок выделіць на тое, каб ці пахваліць нешта, ці паругаць нешта, што не спадабалася. І я люблю і сама гэтым займацца. Тут я заўсёды там схадзіла на нейкі спектакль, нейкую кніжку прачытала, так вордзік адкрываем, адразу пачынаем пісаць. Арыентуемся мы на маладых аўтараў, і асабліва ў гэтым годзе, у 26-м, прозу, напрыклад, і паэзію мы друкуем пакуль што друкавалі вось у тых нумарах, што выйшлі, толькі маладых аўтараў. Але, канешне, калі мы будзем даваць там слова толькі маладым, не напішуць яны там у нейкіх архівах, не пойдуць капацца. У нас там ёсць аўтар такі Мікола Трус, які даследаванні неверагодна цікавыя робіць. Ці Петро Петрович Жаўміровіч, які пра Караткевіча проста даследуе, і ў кожны нумар ён можа даць нешта новае, цікавае, што ён знайшоў пра Караткевіча. Такі маладыя не займаюцца. Таму мы спрабуем вытрымаць гэты нейкі баланс, каб чытаць было цікава ўсім, каб друкавалі мы ўсіх, хто добра піша. Таксама Ксенія запрасіла случан да супрацоўніцтва. «Маладосць» назва гаворыць сама за сябе. Вершы, прозу, я не ведаю, рэцэнзіі на беларускай мове, то абавязкова можаце нам даслаць, мы разгледзім на нейкую частку, станеце пісьменнікам і зробіце свой уклад у сучасны беларускі літаратурны працэс. Мне здаецца, гэта будзе вельмі цікава і для вас. Для когосьці з вас, асабліва, мабыць, хтосьці хоча паступаць на філфак ці на журфак, кудысьці туды, тады для вас гэта таксама будзе вельмі важна і прыемна. Дыялог з маладой пісьменніцай атрымаўся цікавы. Пра што трэба пісаць, каб гэта стала галоўным? Для вас, для ўсіх, для іншых? А мне здаецца, не важна, пра што ты пішаш, галоўнае, каб гэта было шчыра. Вось калі яно баліць, дзесьці ўнутры у пісьменніка сядзіць, ты пра што не напішы. Ты можаш запіхнуць нейкую ідэю, якая вось цябе проста, яна засмучае цябе, яна не дае цябе жыцця. Запіхнуць у нейкі там, я не ведаю, лёгкі твор, ці ў нейкі там смешны нават. Але ты яе туды прапіхваеш, не прапіхваеш, а твор нараджаецца вакол гэтай ідэі, і цябе робіцца лягчэй. Трэба пісаць пра тое, пра што хочацца, і ўсё. І пра тое, што баліць. Напэўна, тады
будзе добра. Тэмы, вось, калі казаць агульна, гэта у асноўным штосьці глыбокае. То бок, ведаеце, нейкіх простых сюжэтаў, нейкіх простых там калізій, вось такога няма. Мне здаецца, нават зусім няма. І гэта заўсёды ці нейкія філасофскія, шмат філасофскіх твораў ёсць, дзе разважанне пра жыццё, пра смерць, пра тое, пра бацькоўскай тэмы таксама шмат, і сяброўства вельмі шмат. Вот, здаецца, калі я была там падлеткам, усе пісалі пра каханне, а зараз для падлеткаў быццам пішуць больш пра сяброўства, і гэта, мабыць, і здаравенне, ну, для дзіцяці ведаць, што сябры гэта таксама важная частка нашага жыцця. За лепшае пытанне чытачы атрымалі ў падарунак кнігі. Прагучалі некаторыя творы ў выкананні Ксеніі Зарэцкай. Я гляжу на свою маці і думаю, чаму у тебе столькі маршчынак? Тебе ж толькі спомнілася 40. Чаму у тебе такая стома ў поглядзе? Ты ж любімая і каханая. Чаму ты так часто плачаш, закрываючы твар руками? Ты ж можаш паклікаць мяне, і я прыеду, я абдыму тебе, я буду плакаць разам з табою, каб боль падзяліўся на нас дваіх. Памятаеш, як у дзяцінстве? Калі мне падабаўся чалавек, калі я падабалася, калі мяне занадта любілі, калі не любілі ўвогуле, калі мяне хтосьці крыўдзіў, калі я крыўдзіла, ты заўсёды сварылася на мяне, а потым я стаяла пад дзвярыма, падслухала, як ты казала ўжо сваёй маці, як мне шкада маю дачушку, і плакала за мяне. Зараз твае плечы меншыя за мае, а на іх усё яшчэ так шмат каменняў, і самы вялікі з іх мы, твае дзеці, мы, твае маршчыны, твае вочы, твае хваробы. Ты магутная, як гара, хоць вагі ў цябе 50 кілаграм, і ты крохкая, танюсенькая, як дзяўчынка, і ўсё так жа плачаш, прыкрываючы твар рукамі, і смяешся так, гучна, не саромячыся, і кахаеш так, і любіш так. Ты магутная, як гара, і маленькая, як каменьчык, што ляжыць на маіх плячах, шырокіх, але не здольных вынесці амаль нічога. Мама, колькі мне яшчэ трэба расці, каб ты магла на мяне абаперціся? Колькі мне яшчэ трэба расці, каб ты магла на мяне пакласціся? Колькі мне яшчэ трэба расці, каб стаць самым маленькім камянём на тваёй спіне? Я ніколі так не вырасту, і таму я гляжу на сваю маці і думаю, Бог сапраўды стварыў яе з-за таго, што сам не спраўляўся. Выстава «Літаратурны свет» Ксеніі Зарэцкай дала магчымасць пазнаёміцца з творчасцю рэдактара «Маладосці».